пошук таленавітых мэтанакіраваных, жадаючых дабіцца поспеху ў маладых людзей, тых, хто заўтра будзе працаваць у рэспубліканскіх і рэгіянальных сродках масавай інфармацыі Беларусі. Так акрэсліў мэту свайго прыезду ў Гродна старшыня нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Іван Эйсман. У рамках візіту адбылася сустрэча з кіраўніцтвам і студэнтамі профільных факультэтаў ГРДУ імя Янкі Купалы. Яшчэ на пачатку размовы Іван Эйсман адзначыў, што гэты візіт у ВНУ першы сярод запланаваных і мае канкрэтную мэту. Па-першае, цікава даведацца, як вядзецца падрыхтоўка журналістаў у рэгіёнах. Па-другое, ёсць жаданне пачуць, што цікавіць будучых піяршчыкаў, прэс-сакратароў, рэкламшчыкаў, супрацоўнікаў электронных і друкаваных СМІ. Па-трэцяе, адшукаць перспектыўныя кадры. Агучаныя мэты прыезду ў Гродна пабудаваны на падставе пастаўленай раней на ўзроўні дзяржавы устаноўкі. І падтрымаць сапраўды таленавітых і перспектыўных маладых журналістаў, падрыхтоўка якіх ідзе і ў рэгіёнах. Молодежь талантливая, целеустремленная, желающая добиться больших успехов. Наша задача, как большой компании, не потерять никого. Рассмотреть каждого талантливого человека и обеспечить его работой. Это в наших интересах. Будь то работа на Макаренко 9 или в областной телерадиокомпании. Именно с этой целью мы объедем все журфаки в нашей стране, поговорим с самыми талантливыми, с самыми лучшими и, возможно, в общем-то, и себе подберем людей, и поможем подобрать местным СМИ. На сустрэчы са старшынёй Белтэлерадыёкампаніі студэнты падзяліліся сваімі думкамі наконт таго, як яны бачаць сучасную журналістыку, а таксама планамі і праектамі. У сваю чаргу Іван Эйсман заклікаў студэнцтва да супрацоўніцтва і падкрэсліў, як важна быць настойлівымі і самім прапаноўваць уласныя ідэі на беларускае тэлебачанне і радыё. Самыя заўважныя кадры, заверыў Іван Эйсман, абавязкова будуць падтрыманы. Очень кароткі 21 веке путь от скамьи на факультете журналистики до эфира даже в таком крупном медиахолдинге, как Белтелерадиокомпания. Я об этом сегодня говорил. Записываешь пилот, пишешь хороший текст, присылаешь нам. Если хороший продукт, никаких препятствий, только поаплодируем. Поэтому им нужно дерзать, не бояться, дерзать и пытаться пробиться на самый верх, в самый центр. Как уже получится, другой вопрос. А мы с удовольствием рассмотрим любые предложения.